Дадатковыя фільтры і новыя фарбы. Гомель-шпалеры вырашае праблему з'яўлення непрыемнага паху ад вытворчасці. Зараз участак па вытворчасці вінілавых шпалер не працуе. Часовы прыпынак зроблены для монтажу дадатковай сістэмы фільтраў. Канструкцыя беларускай вытворчасці з нямецкімі фільтруючымі матэрыяламі. Па разліках спецыялістаў БДУ і Белдута, пасля яе запуску будуць больш эфектыўна улоўлівацца рэчывы, якія з'яўляюцца прычынай непрыемнага паху у паветры. На сегодняшний день уже закуплены новые краски, которые не содержат ароматических веществ, которые дают вот этот неприятный запах. В ближайшее время они будут испытаны и сделано заключение. На прадпрыемстве імкнуцца вырашыць праблему назаўжды. Сітуацыя на асабістым кантролі старшыні гомельскага аблвыканкама Владзіміра Дворніка. За выкідамі ў паветра ад вытворчасці сочаць санітарная служба і камітэт прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Як паказалі даследаванні, пагрозы для жыцця і здароўя людзей не існуе.